Разам з адкрыццём жалеза пачалі змяняцца і звычаі. З жалеза пачалі рабіць элементы сякер, сярпоў, нажы, наканечнікі стрэл і коп'яў, рыбалоўныя гаплікі. Асноўнай галіной жыцця стала земляробства. Людзі пачалі, дакладна як робяць дацяпер, сеяць жыта, гарох, лён, ячмень, бабы. Паляванні сталі прасцейшымі і ўжо не патрабавалі вялікіх вандровак. Людзі сталі жыць аседла, вакол сваёй зямлі. Сталі з'яўляцца першыя гарадзішчы. Як вы думаеце, чаму такая назва? Разгледзьце уважліва малюнак. Так жылі роды, якія ядналіся ў плямёны. У жалезным веку Беларусь насялялі балты, продкі сённяшніх балтаў. А 15 стагоддзяў таму сюды прыйшлі і засталіся, зліваючыся з балтамі, славяне. Старажытныя беларусы былі адважнымі і мелі свае звычаі. Напрыклад, пасаванне на мужчыну. Хлопчык меўся пераплыць хуткую раку, здабыць на паляванні тура ці зубра і распаліць вогнішча. Як вы думаеце, чаму? Бо мужчына мусіў гэта ўмець, каб выжыць самому і абараніць сям'ю. А атачала людзей дзікая і малазычлівая ім прырода. Нашыя продкі прыглядаліся да стыхіяў і шанавалі іх. Сонца, сцюжа, вагонь, змрок, вецер, зоры, навальніцы — гэта ўплывала наўпрост на жыццё. Людзі верылі, што кіруюць стыхіямі багі. Род кіраваў зямлёй, небам, вятрамі, сонцам і зорамі. Параўнайце са словамі, якія захаваліся да сёння. Радзіма, род, родны, народ, прырода, ураджай, адраджэнне. Ён жа зваўся Ярыла. Адным з галоўных багоў быў Пярун, бог грому і маланкі, дажджу, апякун вайсковай справы. Пярун меў вогненныя валасы і бараду, лук і стрэлы навальніцы. Лічылася, што бог трымае ў руках каменныя жорны. І дагэтуль маланку ў Беларусі называюць перуном. Каб цябе пярун стрэліў. У пэўнай меры праціўнікам перуна уяўляўся Вялес, бог свойскай жывёлы і багацця, уладар замагільнага свету, апякун абрадавай паэзіі і паганскіх святароў-валхвоў. Богам агню і апекуном кавальства быў Жыжаль. Зюзя — бог зімы, марозу і сцюжы. Тую веру мы называем паганства ці язычніцтва. Некаторыя прыкметы паганскіх абрадаў захаваліся ў нас дагэтуль: каляды, купалле, радаўніца, масленіца. Падумайце, якія прыкметы гэтых святаў звязваюць іх з паганскімі традыцыямі.